Вы – прыродныя сарматы, выхаванцы магутнага Марса, а продкі вашыя некалі на захадзе ў Эльбе, а на ўсходзе ў Дняпры забілі жалезныя сваі, як помнікі вечнай славы. Так казаў наш гетман Ян Караль Хаткевіч да сваіх ваяроў перад Хоцінскай бітвай у 1621 годзе. А да чаго тут сарматы? Чаму шляхецкі стыль ад вусоў да паясоў лічыцца сармацкім? Чаму шляхта Рэчы Паспалітай выводзіла сябе менавіта ад сарматаў? І адкуль наша шляхта ўзялася насамрэч? Мяне завуць Васіль Калач. Тут мы размаўляем пра шляхецкую культуру ў розных яе аспектах. А сёння пагаворым пра тое, як з'явілася шляхта. Абмяркуем версіі паходжання і тэорыю сарматызма. Сармацкае паходжанне шляхты прынята называць рамантычнай версіяй. Перад тым, як перайсці да яе, прагаворым версію прагматычную, якой, уласна, і карыстаюцца сёння навукоўцы. У сярэднявеччы ваяры ставалі шляхтай, рыцарамі, дзякуючы уладару, бо, уласна, на моцы ваяроў ягоная ўлада і трымалася. На іхных мячах і дзідах. І сам тытул ужо перадаваўся па спадчыне ці здабываўся на полі бітвы. Там рыцары, бароны, графы, у нас баяры. Але прынцып той самы – эліта. Ад 1385 году з першай уніі Літвы і Польшы пачынаецца збліжэнне нашых элітаў. Ягайлавы граматы з шырокімі правамі для баяраў-каталікоў і мізэрнымі для праваслаўных. Барацьба за правы з боку праваслаўнага баярства. Урэшце новы тэрмін, які прыйшоў з захаду – шляхта. І выходны ад яго – баяры, шляхта, паны, паняты, зямяне. Нехта спраўна ваяваў, нехта добра выконваў бюракратычныя функцыі, а нехта сам меў княскае паходжанне, як Алелькавічы са Слуцку, якія выводзілі сябе ад Альгерда. Таму эліта ўжо мела землю, ці акурат ёю разжывалася. Напрыклад, быў такі маневіт, яшчэ пры Вітаўце, таленавіты дзядзька. Ад вялікага князя атрымаў не толькі пасаду віленскага ваеводы, але і землі на Смаленшчыне, Ашмяншчыне і на Беразіне. Назбіраў 500 сялянскіх дымоў, і гэта ж на часы Грунвальда. Так з'яўляліся першыя латыфундысты, тыя, каго ў далейшым назавуць магнатамі. Агулам жа, на пачатак 16 стагоддзя шырокае кола служылага і карыснага для вялікага князя люду складалі як уласнікі некалькіх вёсак ці маёнткаў, так і цалкам беззямельныя. Зямлю, дарэчы, таксама можна было атрымаць па-рознаму. Некаму давалі часова, як ведамственную кватэру, некаму на вечнасць. Так Жыгімон I ў 1522 годзе задарыў Канстанціну Астрожскаму, таму самому, маёнтак Смальняны на Аршаншчыне. Далі есму до 2 жыватов его милости до живота і сыну его до живота. До живота, читай, до конца жыцця, то бок на 2 пакаленні. Часам у дакументах дадавалі, што зямля ідзе з людзьмі, лясамі, дрэвам бортным, з уловамі, бабровымі, ласінымі, мядзвежымі і так далей. Але правіла ездзіць на вайну нікуды не знікала. Каждый, хтося шляхцічым быць і мяніць, і вайну служыць і павінен. Вайна – гэта зверы ў эліту, да прывілеяў і зямлі. Таму ўжо ў першай палове 16 стагоддзя назіраем, як шляхта мерылася адно з адным шаблямі. Хто зух, а хто слугі путныя і ніколі на вайну не ешчывалі. Усё гэта ёсць у дакументах. Такім чынам, ужо на пачатак 16 стагоддзя, яшчэ да Люблінскай уніі, маем у нас той самы шляхецкі пласт эліты, якая далей створыць сваю субкультуру, звычаі, традыцыі, тосты і мемуары. Усё гэта было замацавана статутамі Вялікага княства літоўскага, рускага і жамойцкага, etc. На паперы і наша дзяржава была рэспублікай, няхай з манархам, але ўсе справы шляхта вырашала на сойміках і соймах, то бок рэальна кіравала. Дык а да чаго ж тут сарматы? Зараз распавяду.
Упершыню тэма пра сарматаў стартавала пры Яне Длугашы. Гэта 15 стагоддзе. Далей Мацей Карпіга з Мехава напісаў трактат пра дзве сарматыі. Яго апублікавалі ў Кракаве ў 1517, пераклалі на італьянскую, нямецкую і дацкую мовы. Галоўная ідэя гучала так. На землях Вялікага княства літоўскага і кароны польскай некалі жыло ваяўнічае племя сарматаў, якое склала аснову для палякаў, ліцвінаў і русінаў. Справа ў чым? У антычныя часы ў Прычарнамор'і сапраўды жыло племя качэўнікаў сарматаў, ваяўнічых і свабодных. Гэта важна. Яго апісаў яшчэ Герадот. У нас жа любілі Герадота, Тацыта, Пталемея. Паглядзіце нашу серыю пра выхаванне шляхціца. І вось наша свабодная і ваяўнічая шляхта ідэальна ўпісвалася ў сармацкі кантэкст. Адно, што не качэўнікі, але ўжо асеўшыя на зямлі. Сармацкую тэму падхапілі Марцін Бельскі, Мацей Стрыхоўскі, Александр Гаваніні ды іншыя. Яна ж спадабалася і еўрапейскім картографам, якія ў розных абрысах выяўлялі сарматыю паміж Балтыкай і Чорным морам. Галоўнае, тэма спадабалася самой шляхце. Менавіта мы і ёсць сарматы. І таму тое, што пра сарматаў пісалі, правільна лічыць напісаным пра нашых продкаў, кажа Марцін Бельскі ў сваёй хроніцы. І гэта ж рэнесанс, то бок мода на антыку. Шляхта верыла, што мужнасць і ваяўнічасць мае ад спартанцаў. Валоданне словам і любоў да мастацтва ад афінянаў. Ну і галоўнае ў антычнай філасофіі – свабода ад сарматаў. Свабода – тое, чаго не было на Масковіі, але было тут, у нас. З часам ідэя сарматызму эвалюцыянавала, мянялася. Дадаліся знешнія атрыбуты, той самы сармацкі строй, пра які яшчэ пагаворым у асобнай праграме. Але праз векі засталося галоўнае – пашана да гісторыі краіны і сваёй сям'і, веданне лаціны, грэцкай, знаёмства з антычнай класікай. І галоўнае – ідэя свабоды, ключавы пункт антычнай спадчыны. Ну і пастскрыптум. У акадэмічных гісторыкаў прынята ставіцца да антычнай версіі паходжання шляхты як да міфу часоў рэнесансу. Роўна і як да яшчэ больш цікавай тэорыі з хронікі быхаўца пачатку 16 стагоддзя. Там круцей, бо ідзецца пра Палемона, які прыплыў на Літву разам з 500 дваранамі яшчэ ў часы Нерона. Мы шляхта старая рымская, кажуць паводле хронікі. Вітаўту яго ж баяры, адстойваючыя свае правы. І ўсё гэта, маўляў, казка. Выдумка алігархату Вялікага княства літоўскага, каб пабудаваць рэспубліку, а не дыктатуру, роўна як у Рыме. Але давайце на хвілінку ўявім, што хаця б нейкае зерне праўды ў гэтым ёсць. Ну, караля Артура ж таксама лічылі казачным персанажам. Зараз жа сярод яго прататыпаў бачаць і Луцыя Арторыя Каста, рэальнага рымскага ваяводу 2-3 стагоддзяў. Ёсць і іншыя версіі, але галоўнае, сярэднявечны міф з'явіўся не на пустым месцы і мае куды больш стары фундамент. Што ж у нас тут было ў антычныя часы? Цішыня? Ды не. І польскія гісторыкі пра гэта пішуць. Пра забытае тысячагоддзе, першае ад Хрыста. А тут паміж Балтыкай і Чорным морам сапраўды быў двіж. Гандлёвыя шляхі, кельты і готы, і рымскія парты, і экспедыцыя Нерона па бурштын. Адкуль, уласна, і масавыя знаходкі рымскіх манет на беларускіх палях, вось такіх. І, скажем, кавалерыйскіх шпораў на познюю антыку. Маленечкі зусім. А гэта акурат пра вайсковае саслоўе. Дык можа легенды пра сарматаў ці Палемона гэта цьмяны ўспамін пра тыя далёкія часы? Скажона адбітак рэчаіснасці? Бо да сапраўднай гістарычнай навукі было яшчэ далёка. А пад рукой хіба томік Герадота. Сарматы? Значыць, сарматы, іншага не ведалі. Патлумачылі, як маглі. А што думаеце, панове? Пішыце ў каментарах. На сёння ўсё. За лайкі, падпіскі, данаты. Чалом б'ю.
Пра тое, што вам асабіста цікава было бы пачуць у наступных выпусках, пішыце ў каментарах. Гонар і годнасць!